10 чэрвеня, серада, на гадзінніках 21. Час падсумаваць галоўныя навіны Беларусі і свету. Я, Юлія Лабанова, вітаю і распачынаем аб'ектыў. Переворота в стране не будет, Майдана тем более. Затое ёсць звальненне з працы ды новыя арышты і штрафы актывістам. Я уже выиграла один суд у ОАН с допомогой правооборонцев наших. И ведаете, а вот это все и творится, и творится, и творится. Нават калі мы пакуль кантралюем COVID-19, тут у Латвіі хвароба ў свеце яшчэ не пераможаная. Еўразвяз здымае абмежаванне, але захоўвае захады бяспекі. А што Беларусь? Очень много заболевших. Идет вспышка. Онкологию закрыли под инфекцию. По-хорошему, по-доброму ушел. Сказал: ребята, я ухожу. Возьмитесь наконец-таки за ум. Иначе у народа уже терпение лопает. Народ да ўладаў. Вольны мікрафон Белсату завітаў у Магілёў. Літаральна за пару гадзінаў да эфіру міліцыянты затрымалі ў горадні нашых калегаў Змітра Міцкевіча і Сергея Кавалёва, якія асвятлялі гэткую рэдкую з'яву сёлетняй выбарчай кампаніі як пікет за прэтэндэнта ў прэзідэнты Александра Лукашэнку. Таксама на гэты момант вядома пра іншае затрыманне. Толькі за гэты дзень арыштавалі Змітра Казлова, вядомага як блогера «Шэры кот», а таксама актывістаў кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Міхаіла Бандарэнку, Арцёма Чарняка, Артура Клімовіча. Ну а сам Лукашенко сёння загадаў прышарсціць пузатых буржуяў. Перадвыбарчая Беларусь у матэрыяле Ярослава Сцешыка. У Беларусі звальняюць працаўнікоў, калі яны не падпісваюцца за вылучэнне кандыдатаў альтэрнатыўных Александру Лукашэнку. Пра гэта сёння стала вядома са словаў Александра Лукашэнкі. Уже обнагления не боятся. А ты там за своего Лукашенку, ну так иди на улицу. А што думаюць самі выбарцы? На 1,5 десятка апытаных Белсатам пінчукоў знайшлося толькі 2 адкрытых прыхільнікі Лукашэнкі. Жду, что Лукашенко будет у нас и дальше руководить. Я не вижу перспектив в дальнейшем от нынешнего президента. Власть просто за 26 лет свое отжила. Простые люди, вообще мы дошли до ручки. Я получаю пенсию 200 рублей. Это за гранью нищеты. Выборы, я так думаю, что нечестные, как они были, так они и останутся. Пры гэтым людзі абураюцца менавіта агрэсіўнымі абяцаннямі Лукашэнкі не аддаць Беларусь. Забыли, как бывший президент Каримов в Андижане подавил путч. Расстрелял 1000 человек, все осуждали его, когда умер, на коленях стояли и рыдали, плакали. Як на практыцы выглядае абарона ад Майдану? Сёння, пасля 5 дзён арышту, вызваліўся віцяблянін Олег Паўлаў, затрыманы проста на зборы подпісаў за Святлану Тихановскую, жонку Сергея Тихановскага, прызнанага палітвязнем. Это милицейский и судебный произвол. Я ни в чем не виноват, моя вина была не доказана. Я пытался это объяснить судье, но она практически меня не слушала. На 15 дзён у віцебскі ізалятар рыхтавалася сесці настаўніца Тацяна Северынец, маці сустаршыні беларускай хрысціянскай дэмакратыі Паўла Северынца, які цяпер пад арыштам у Менску. Але сённяшні суд за збор подпісаў 31 траўня перанеслі на наступны тыдзень. Прецедентов было шмат, это не первый мой суд. Я уже выиграла один суд у ОАН с допомогой правооборонцев наших. И ведаете, а вот это все и творится, и творится, и творится. Віцяблянін Александр Ільінец атрымаў штраф 40 базовых велічыняў. Гэта 1080 рублёў, або $455. Вначале 5 суток отсидел я, потом 25 базовых, потом сутки отсидел, теперь 40 базовых. Просто так. Дают нам штрафы. Будем как-то с ними бороться. 2 службовыя аўтамабілі ды 12 міліцыянтаў і даішнікаў. Гэтак у Гомлі затрымлівалі Александра Шабаліна, калі ён ішоў збіраць подпісы. До конца дня яго дапытвалі ў 2 пабочных крымінальных справах. Шабалін рыхтуе скаргу ў прокуратуру. Они мне помешали именно сбору подписей. То есть это вмешательство, грубое вмешательство, уголовно наказуемое, кстати, по проведению выборочной кампании. А ў Менску на 15 дзён арыштавалі відэаблогера Уладзіміра Цыгановіча, вядомага як Мозгон, за яшчэ лютаўскае масавае мерапрыемства. Ярослав Стешык, Белсат.
Ціск узмацняецца і на пакараных раней удзельнікаў збору подпісаў. Палітыкі і актывісты, арыштаваныя падчас пікетаў каля сталічнага камароўскага рынку, адбываюць сотні без магчымасці атрымаць пісьмовыя прылады, кнігі, пітную ваду і нават неабходныя падчас эпідэміі абарончую маску і антысептык. Пра адпаведнае рашэнне Менскага цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў даведалася жонка Мікалая Статкевіча Марына Адамович. Передачи не принимаются в связи с эпидситуацией. Правда, никаких спосылок на документы, якими кируется кіраўніцтва Центра изоляции правопорушальников, так и не з'явилось. Больше того, зараз мне стало вядома, что передачи, оказывается, з раніцы прымаліся у звычайным парадку. Але як толькі там з'явіліся першыя сваякі людей, зняволеных за пікеты на Камароўцы, просто на іх вачах цып закрыўся, и оказалось, что передачи больше не прымаюцца. Аб правах чалавека пасля выбараў. Сустрэча каардынацыйнай групы Беларусь-Еўразвяз, што мела адбыцца ў Менску ўлетку, перанесеная на восень. Афіцыйная прычына рашэння – пандэмія COVID-19. Традыцыйна плануецца абмеркаваць пытанне правоў чалавека з асаблівым акцэнтам на шанаванне асноўных свабодаў. Сярод іншага свабоды выказвання, свабоды сходаў і свабоды медыяў. Таксама будзе ісці гаворка аб праблеме смяротнага пакарання і аб выбарчай рэформе. Каардынацыйная група ахоплівае ўсе сферы супрацы паміж Еўразвязам і нашай краінай. Сустрэча адбываецца двойчы на год з 2016 года. 9 чэрвеня Еўразвяз заклікаў улады Беларусі зняць усе абвінавачанні з Сергея Тихановскага і спыніць ягоны крымінальны праслед, а таксама вызваліць шэраг іншых актывістаў, затрыманых падчас сёлетняй перадвыбарчай кампаніі. У Беларусі, паводле звестак Міністэрства аховы здароўя, хворых на каранавірусную інфекцыю больш за 51 тысячу. У спісе ахвяраў хваробы 288 чалавек. Расце колькасць інфікаваных таксама ў іншых краінах. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя носьбітамі віруса могуць быць нават 40% чалавецтва. Анастасія Русецкая працягне. Згодна з афіцыйнай статыстыкай, колькасць выпадкаў COVID-19 у Беларусі перакрочыла 51 тысячу. У тэмпах прыросту хворых на душу насельніцтва нашая краіна сярод еўрапейскіх лідараў. Яшчэ адзін рэкорд. За апошнія сотні выпісалі больш за 1000 чалавек упершыню з пачатку эпідэміі. Болеют люди. То есть одна девушка заболела, там и отец ее лежит. Потом вот у меня у сестры свекровь заболела, вот вчера только легла. Сначала говорили пневмония, положили, сразу определили, что коронавирус. Мама болеет. Сейчас находится в больнице. Подтвержденный ковид. Очень много заболевших. Идет вспышка. Онкологию закрыли под инфекцию. Мест не хватает. Я сегодня разговаривала с доктором, сказал, что ситуация критическая. Сидите дома еще месяц, а там еще и осенью будет это все продолжение. Ва ўсім свеце з пачатку пандэміі каронавірусам заразіліся больш за 7 мільёнаў 300 тысяч чалавек. Ахвярамі хваробы сталі звыш 400 тысячаў. Эксперты Сусветнай арганізацыі здароўя упэўненыя, носьбітамі віруса могуць быць да 41% чалавецтва. Давайте засяродзімся на той працы, якую яшчэ неабходна зрабіць, бо, на жаль, гэта далёка не канец. У Расіі за апошнія сотні ад COVID-19 памерлі 216 пацыентаў. Гэта другі паводле велічыні паказнік за час пандэміі. Пры гэтым афіцыйныя лічбы смяротнасці ад каронавіруса ў Расіі ў разы ніжэйшыя, чым у іншых краінах. Дмітрий Пяскоў у інтэрв'ю CNN заявіў, што маніпуляцыяў са статыстыкай няма. Вы не подумали про тое, што сістэма аховы здароўя ў Расіі больш эфектыўная? Украіна для пераадолення наступстваў каронавіруса атрымае ад Міжнароднага валютнага фонду $5 мільярдаў. Крэдытная праграма дапаможа краіне выйсці з эканамічнага крызісу, выкліканага пандэміяй. 2 мільярды МВФ выдасць ужо цяпер. Астатнюю сумму перададуць 4 траншамі. Особенность, наверное, новой программы в том, что деньги пойдут в бюджет Украины, по крайней мере, первый транш, а не в резервы Национального банка. Потому что МВФ понимает причины кризиса, МВФ понимает, что кризис глубокий, что он, в общем-то, сосредоточен в том, что денег нет на выполнение программы по борьбе с вирусом, по поддержке медицины.
У Латвіі до конца месяца будуць бясплатна тэставаць на каронавірус усіх ахвотных. Тэст змогуць зрабіць нават тыя, у каго няма сімптомаў захворвання. Рэжым надзвычайнай сітуацыі, уведзены ў сувязі з пандэміяй 3 месяцы таму, Латвія адмяніла. Абавязак захоўваць сацыяльную дыстанцыю і насіць маскі ў транспарце застаецца. Нават калі мы пакуль кантралюем COVID-19, тут у Латвіі хвароба ў свеце яшчэ не пераможаная. Лекаў і вакцын пакуль няма. Гэта азначае, што мы павінны пастарацца вярнуцца да нашага звычайнага паўсядзённага жыцця, наколькі гэта магчыма, але таксама і суіснаваць з COVID-19. Іспанцаў таксама абавязалі насіць маскі ў памяшканнях і нават на адкрытым паветры, калі няма магчымасці забяспечыць сацыяльную дыстанцыю. Патрабаванне застанецца ў моцы і пасля адмены надзвычайнага становішча, прызначанай на канец наступнага тыдня. У Літве каранцін скасуюць 17 чэрвеня. Такое рашэнне было прынятае, бо з канца красавіка ў краіне фіксуецца тэндэнцыя зніжэння заражэння COVID-19. Адкрываць вонкавыя межы для падарожнікаў Еўразвяз сваім краінам-чальцам рэкамендуе з 1 ліпеня. Анастасія Русецкая, Белсат. Нас улады не чуюць, часта кажуць беларусы. Мы вырашылі ўзмацніць голас грамадзянаў і далі ўсім ахвочым магчымасць выказацца. Вашай увазе тое, што хацелі б сказаць уладам або запытацца ў іх жыхары Магілёва. Он хотел брать автоматы, примеры приводил, да? Страшные вот эти. А пусть, а что не приведет пример Польши, Латвии, Литвы, Эстонии, Германии? Почему это не приведет пример? Вот это надо пример приводить, а не то, что страшное и ужасное. Поэтому, чтобы он ушел, по-хорошему, по-доброму ушел, сказал: ребята, я ухожу. Но он боится, что будет отвечать за Гончара, за Захаренко и за остальных людей. Пускай, чтобы думал больше о людей, какие сейчас вот, в каком положении мы живем. Цены какие, зарплаты, работы никакой нет. Первый самый больной вопрос, когда в городе будут дороги. Определенные места делают, центральные, там площади. Дядюшку Ленина вот сделали. А дорог как не было во дворах, так их нету. Я задал вопрос одному немцу, он с небольшого городка, такого же, как Ишклов. Говорю, сколько у вас в мэрии сидит человек и руководит вашим городком? Он сказал, 15. В тот момент в Шклове сидело 1200. Вопрос. А они нам нужны? Вот так, если разобраться. Так что сказать государству? Возьмитесь наконец-таки за ум. Иначе у народа уже терпение лопает. А как доказывает практика, белорусы – это самый тихий народ, который терпит. Но мы же и партизаны. Вопрос, успеют ли они убежать? Насчет работы, может быть. Потому что приходится ездить за границу работать. Потому что в данной ситуации практически негде работать. Тем более, вроде молодой и здоровый, а зарплата 300-400 рублей. Я там за неделю зарабатываю столько. Чтобы они не врали, а честно служили народу. А так, обманут, как говорится, перед выборами, и все. Мне все хорошо. Мне нравится, я за президента, и голосовать буду за него. Все меня устраивает. Не хватает никому денег, зарплаты той же. Что мы получаем? По $300? Большая зарплата? Но из них заплати коммунальные услуги. У кого-то кредиты висят. Наш уважаемый Лукашенко старается для нас. Во-первых, первым, что он молодец сам сделал, что не сделал сильно в связи с эпидемией запрет. Этого ему большое спасибо, потому что все-таки и посевная, и все, и наш рассвет Беларуси должен быть все, чтобы у нас было свое, посеяно и пожато. Он в этом молодец, что запретную зону нам не сделал. Это уже было. Ну, у каждого своя проблема, как говорится, что хотят выбрать кого-то еще. Но я считаю лично, это мое такое мнение, что он сделал для нас все, что можно, и старается. И поэтому я хочу сказать, что нам пока на 5-летку он должен у нас еще быть. Прыкладна праз тыдзень стане вядома дакладная дата запуску першага энергаблоку АЭС у Астраўцы. Пра гэта паведаміў амбасадар Беларусі ў Расіі Владзімір Сямашка. Балтыйскія краіны цяпер узгадняюць праект пагаднення адносна электраэнергіі, якая будзе вырабляцца беларускай АЭС. Прэм'ер Літвы рашуча заявіў, што электраэнергія з Беларусі не мусіць трапіць на літоўскі рынок.
Трэба зрабіць усё, каб тэхнічная электраэнергія з гэтай станцыі не магла трапіць на літоўскі рынок. Унесеныя змены не толькі ў методыку, якую, спадзяюся, удасца прыняць разам з палітычнай дэкларацыяй. Гэта агульная пастанова Літвы, Латвіі, Польшчы ды Еўракамісіі. Прэм'ер Літвы выказаў спадзяванне, што паразуменне будзе знойдзенае, але заломліваць рукі партнёрам і суседзям літоўскі бок не будзе. Праект пагаднення краінаў Балты раскрытыкаваў кіраўнік МЗС Літвы Лінас Лінкевічус, азначыўшы, што дакумент не адпавядае інтарэсам дзяржавы. Тым часам літоўскі ўрад па выніках абмеркавання праекту ніякага рашэння не прыняў. Да хвалі пратэстаў супраць расізму ды міліцэйскага свавольства, што пасля смерці амерыканца Джорджа Флойда ахапіла ўвесь свет, сталі далучацца і некаторыя паліцэйскія. Навіны замежжа ў аглядзе ад Насты Каханович. У Нідерландах працягваецца суд у справе збітага каля Данецку пасажырскага Боінга. Абвінавачанне знайшло чалавека, які выдаваў сябе за іспанскага дыспетчара Карласа. Раней мужчына паведамляў пра украінскія самалёты побач з Боінгам. Аднак у судзе ён прызнаўся, што не працуе дыспетчарам, а за хлусню яму заплацілі. Сярод абвінавачаных адзін грамадзянін Украіны і трое грамадзянаў Расіі, у тым ліку Ігор Гіркін, былы міністр абароны ДНР. Пры катастрофе Боінга ў ліпені 2014 года загінулі ўсе 298 чалавек, якія былі на борце. Шведская прокуратура выявила забойцу прэм'ер-міністра краіны Улефа Пальме. Палітыка застрэлілі яшчэ ў 1986 годзе на адной з самых шумных вуліцаў Стакгольму. Дзяржаўны прокурор заявіў, што следства нарэшце закрылі. Забойца – працаўнік страхавой кампаніі, які скончыў жыццё самагубствам 20 гадоў таму. Чорнаскурага амерыканца Джорджа Флойда пахавалі ў ягоным родным горадзе Г'юстон. 4-гадзінную працэсію транслявалі па ўсёй краіне. Афраамерыканец памёр пры затрыманні паліцыянтамі 25 траўня. Гэта выклікала масавыя пратэсты і пагромы па ўсёй краіне. Людзі выступаюць супраць расізму і паліцэйскага гвалту. Мы перажылі рабства, перажылі сегрэгацыю, але мы не памірыліся. Праз гэта мы пакутуем ад абуральнай дыскрымінацыі. Прыйшоў час нам памірыцца. На цырымоніі пахавання прысутнічалі больш за 2500 чалавек. Да месца забойства Флойда ў Міннесоце людзі працягваюць прыносіць кветкі. А ў Сіетлі пратэстоўцы патрабуюць адстаўкі мэра Дженні Дэркан. Некалькі дзён таму яна і кіраўнік гарадской паліцыі паабяцалі ўвесці месячны мараторый на ўжыванне слезацечнага газу. Аднак 3 дні таму сілавікі ўжылі яго супраць пратэстоўцаў. Урад Пакістану працаўладкаваў тысячы людзей, якія страцілі працу праз каранцін. Яны саджаюць дрэвы па ўсёй краіне ў межах дзяржаўнага праекту барацьбы з пацяпленнем клімату. Паводле ацэнак эканамістаў, прыблізна 19 мільёнаў чалавек могуць страціць працу ў краіне. Міністэрства лясной гаспадаркі стварыла больш за 60 000 працоўных месцаў. Наста Каханович, Белсад. У горадні на вуліцы Савецкай прагучаў першы сёлета канцэрт на гаубцы. Выступы ўжо некалькі гадоў ладзіць гарадзенская філармонія. Гэткія незвычайныя вулічныя канцэрты, што так прыцягваюць публіку, цяпер будуць гучаць сёлета кожны аўторак. А таксама філармонія абяцае дадаткова ладзіць музычную сераду пад адкрытым небам у дворыку музея гісторыі рэлігіі. Цудоўныя гукі музыкі ды надзвычайны вакал артыстаў пакідаю без каментара.